БНР – фейковая держава, і памятаюць пра яе толькі дробныя групы маргіналаў. Такі быў курс афіцыйных СМІ на працягу многіх дзесяцігоддзяў. Аднак так было не заўсёды. Былі часы, калі ўлады спрабавалі рэанімаваць несавецкую гісторыю Беларусі. Чым насамрэч з'яўлялася БНР першай беларускай дзяржавай ці купкай актывістаў на грантах нямецкага кайзера? Як, чаму і пад чыім уплывам беларускія ўлады змянялі сваё стаўленне да несавецкай гісторыі, якім чынам гэта адбівалася на розных сцэнарах святкавання 25 сакавіка. Адкуль узяўся бел-чырвона-белы сцяг і што адбывалася ў закулісі сёлетняй падрыхтоўкі Дня волі. Я, Ольга Ратмірова, у сённяшнім выпуску перадачы «Шчыра кажучы». Мы пра ўсё пра гэта пагаворым з інсайдерамі па абодва бакі ўлады. Накануне печально известного референдума, когда разогревалась эта тематика вокруг того, что эта символика использовалась коллаборантами. Менавіта под расійскім триколором насамрэч ёсць фотаздымкі і доказы выкарыстоўваўся вайсковымі злачынцамі на ўсходзе Беларусі. Вакол Лукашэнкі зараз ось сканцэнтравалася вся маса рускага міра. Вось усе яны там і засталіся. Это вот рускі мір. І вось тое, што мы бачым зараз на тэлебачанні, гэта яскравыя прадстаўнікі рускага міра, так званая вата. 25 сакавіка, дзень, калі ў 1918-м Рада БНР упершыню ў гісторыі абвясціла незалежнасць Беларусі. Сёлета адзначэнне гэтага дня, як і звычайна, забаронена ўладамі. Гэтак жа было і 35 гадоў таму, калі яго пачалі адзначаць яшчэ пры Савецкім Саюзе. Я прыйшоў к нашаму рэктару Васілю Пятровичу Шаранговичу, цяпер народны мастак Беларусі, слава Богу, жывы. И кажу: Василий Петрович, надо в межах института нашего зрабіць выставу. Я задумал 12 плакатов до Дня незалежности 25 сакавіка. 71 год назад была обвешчана Белорусская Народная Республика. И он кажа: не, мы не дозволим гэта. Я говорю: ах, так? Тады я зраблю гэта за межамі института. И он поведомил уже куды-то в прокуратуру. Ко мне пришел прокурор из города. И показал мне паперу, где написано было по докладной записке ректора: вы собираетесь проводить мероприятие, несанкционированное 25 сакавіка, тра-та-та-та-та. Предупреждаю вас от ответственности. Распишитесь. Ну, я написал. Але не глядячи на папярэджванне, Олесь Пушкин вывел студентов на святочный митинг. И уже подходит ко мне дядечка, мегафон объявляет, что он старшиня Первомайского райисполкома. Это можно подумать, чтобы зараз глава администрации Первомайского райисполкома явился на пикет кому-то, вот к нам, да, в этом летом. И мегафон сказал: это заборонено, я попередживаю, что вы не повинны это робить. Я говорю: да не важно, давайте стяг руку, и ринулся. За мной 200 наших студентов. Белорусская державная театральна-мастацкая институт. Проспект был перегароджены каля дома друга. Милиция начала нас хапать, крутить. И врешті-решт я зауважил, что и автобус подогнали, и нас было в этот день арестовано 36 человек. И заведено 2 криминальных справы. Бо один такий простодушний рабочий почав биться з ментами, і навіть супроть його узбудили кримінальну справу, 3 года умовною натримав. Пасля распаду СССР до сярэдзіны 90-х Дзень волі, можна сказаць, адзначаўся на дзяржаўным узроўні. У 1993 годзе на свяце прысутнічаў старшыня Вярхоўнага Савета Рэспублікі Беларусь Станіслаў Шушкевіч, а ў 94-м зоркі беларускай эстрады, у тым ліку Александр Саладуха і Інна Афанасьева, крычалі са сцэны «Жыве Беларусь». Святочны канцэрт транслявала ў прамым эфіры Белтэлерадыёкампанія. Поздравляем вас с праздником! Счастья, кахания и веры! Живе Беларусь! У 95-м Лукашенко, які ў сваю першую інаўгурацыю аддаваў прысягу пад бел-чырвона-белым сцягам, праводзіць рэферэндум, па выніках якога мяняе дзяржаўныя сімвалы. А ўжо праз год Дзень волі ператвараецца ў шэраг масавых акцыяў пратэсту з патрабаваннем адстаўкі Александра Лукашэнкі і скасавання ягонага курсу на інтэграцыю з Расіяй. З 96 па 2000 святкаванні мелі характар жорсткага супрацьстаяння з уладамі. Когда прошел печально известный референдум по смене символики, и, в общем-то, который подарил стране новую редакцию Конституции, тогда, естественно, нужно было по максимуму
избавиться от национальной символики, от исторической символики. Тогда начались самые первые серьезные вбросы пропагандистских фейков о коллаборантах, о прочих историях. Тогда, собственно говоря, наверное, взошла звезда, если можно так сказать, Азаренко-старшего, который снял первые пропагандистские фильмы. На змену Азаронку старэйшаму цяпер прыйшоў Азаронак малодшы і працягнуў рыторыку свайго бацькі ў эфіры сталічнага тэлебачання. Вот вам мой план на День вони 25 марта. Соберитесь у Стеллы, наденьте на головы колготки в честь Ольги Хижинковой, встаньте на колени и ползите ко Дворцу независимости. Гэтая рыторыка дзяржаўных СМИ сугучная выказваннем Александра Лукашенко. И открыто говорю, что это фашистская символика. И кто внес этот вопрос на референдум? Ваш покорный слуга. Галоўны аргумент дзяржаўнай прапаганды супраць чырвона-белага сцяга гэта тое, што яго выкарыстоўвалі калабарацыяністы падчас вялікай айчыннай вайны. Але гэты сцяг быў створаны раней, меркаваны яшчэ ў лютым 1917-го. Паводле шматлікіх сведчанняў, праект яго сучаснай выявы распрацаваў беларускі грамадска-палітычны і культурны дзеяч Клаўдзій Душ-Душэўскі па матывах белага і чырвонага колераў традыцыйнай беларускай вышыванкі. У жніўні 1918-го бел-чырвона-белы сцяг зацвярджае сакратарыят Беларускай Народнай Рэспублікі. Сергей Харэўскі ўзгадвае некаторыя факты, якія папярэднічалі ўтварэнню БНР. Калі сталі ясны вынікі Брестскага міра, калі бальшавікі, Москва прадала Беларусь за магчымасць умацавацца, то ўсім стала ясна, што з боку Расіі нічого чакаць не выпадае, тым больш бальшавіцкай, ніхто не прыйдзе вызваляць. А немцы это выглядае таксама ненадоўга в кантэксце всіх падзеяў сусветнай вайны на іншых фронтах. І выявілася воля гэтых людзей і невераемная адказнасць за лёс свайго краю. У лістападзе 1918-го, калі Нямецчына, здаўшыся заходнім саюзнікам, пачала выводзіць свае войскі з тэрыторыі, якія бальшавікі аддалі ім паводле берасцейскага міру, БНР паспела стварыць толькі першы менскі пяхотны полк памерам 2000 чалавек. Гэтае фармаванне не магло супрацьстаяць бальшавікам самастойна і ваявала супольна з палякамі. Урад БНР выехаў у эміграцыю, але абвешчаная рэспубліка заставалася з тым сцягам, пад якім на тэрыторыі Беларусі перыядычна ўзнікалі ўзброеныя сілы супраціву, перадусім супраць бальшавікоў. Гэта сетка партызанскіх атрадаў Дуб і Жалуд. 10-тысячная армія Булак-Булаховіча і слуцкае паўстанне 1920 году. Многія гісторыкі мяркуюць, што менавіта гэты рух прымусіў бальшавікоў стварыць БССР у складзе Савецкага Саюзу. Падчас Другой сусветнай вайны гітлераўская адміністрацыя паспрабавала выкарыстаць нацыянальны рух у сваіх інтарэсах толькі пад самы канец вайны. У 1944 годзе ў Менску пад бел-чырвона-белымі сцягамі правялі парад новастворанай беларускай краёвай абароны. В часе Другой сусветнай вайны беларускія калабаранты, яны выкарыстоўвалі гэтую сімволіку для таго, каб прыцягнуць беларусаў на свой бок. Ніякія вайсковыя фармаванні, ніякіх паліцэйскіх з гэтымі колерамі не было. На тэрыторыі ўсёй Европы нацысты і іх калабаранты з імі выкарыстоўвалі нацыянальныя колеры і сцягі сваіх народаў. Перадусім, напрыклад, сцяг Расіі, вось этот цяперашні трыкалор, параўнайце, 2,5 мільёна расейцаў ваявалі на баку Нямецчыны, расійскіх калабарантаў. І менавіта пад расійскім трыкалорам насамрэч ёсць фотаздымкі і доказы, выкарыстоўваўся вайсковымі злачынцамі на ўсходзе Беларусі. Трэба адзначыць, што ў адносінах уладаў да Дня волі і бел-чырвона-белых сімвалаў часам наступала адліга. Так, у 2018 на фоне вострых эканамічных супярэчнасцяў з Масквой афіцыйны Менск дазволіў апазіцыі адсвяткаваць 100-годдзе БНР каля опернага тэатру, куды прыйшлі некалькі десяткаў тысяч чалавек. Те люди, которые убеждали разрешить проведение мероприятия, они, в общем-то, потом
пострадали за результат, потому что, в общем-то, никто не ожидал, что соберется такое большое количество людей около оперного театра. Принято считать, что людей, которые воспринимают историческую символику их, либо оппозиции, если это можно так назвать, их очень мало, там буквально несколько сотен, когда собралось порядка 40 тысяч людей возле оперного театра в 2018 году, это, в общем-то, превысило все возможные ожидания. У 2019-м святкаванне Дня волі прайшло адразу ў некалькіх дазволеных уладамі месцах. Адныя паехалі адзначаць у Гародню, іншыя рабілі гэта ў сталіцы ў кіеўскім скверы. Мы адразу выкацілі амбіцыю, што мы хочам наступны дзень волі правесці на пляцоўкі футбольнага стадыёна «Дынама». Сказалі, што мы хочам цэнтральную вялікую пляцоўку ў цэнтры горада і не пойдзем там ні на якія там другасныя пляцоўкі дзесьці там на ўскрайку горада. І таму мы до канца стаялі. І калі не атрымалася, калі сказалі не, то вось атрымалася, што ёсць іншая група, якая пагадзілася. І калі ўжо так сталася, што яны пагадзіліся, то мы вырашылі ўжо не лезці, хай калі яны хочуць рабіць у фармаце як раней, то рабіце. А мы тады вось знайшлі, некалькі было заявак у розных гарадах падавалася, і вось зацвердзілі гарадзенскую заявку, і мы падумалі, што это будзе такі даволі цікавы новы крок, зноў жа па-іншаму, так як раней не рабілі. Сродкі на святкаванне Дня волі ахвяруюць беларусы. Па-за летасцю расходы ўваходзіла не толькі арганізацыя мерапрыемстваў, але і аплата паслуг міліцыянтаў, якія нібыта выконвалі ахоўную функцыю. Таксама патрэбна было аплаціць дзяжурства на свяце медыкаў і працу камунальшчыкаў. Міліцыянты, іх паслугі самыя дарагія. Звычайна гэта складаецца ў памеры 3, 5, 7 тысячаў рублёў. Опять же, все залежыць ад колькасці задзейнічаных супрацоўнікаў міліцыі, якія звычайна карэлююць з колькасцю удзельнікаў акцыі. У гэтым годзе арганізатары мерапрыемства аб'ядналіся і падалі на правядзенне свята толькі адну заяўку. Тое, што ўлады адмовяць ім, кажуць, было прадказальна. Супрацоўнікі міліцыі не заключілі дамову на ахову парадка. Закон абавязвае якраз такі перад разглядам заяўкі мець падобныя дамовы. А што Александр Лукашенко кажа пра дзяржаўныя сімвалы і гісторыю па-за кадрам? Якіх поглядаў трымаецца яго атачэнне? Якія канфлікты, звязаныя з Днём волі, адбываліся ў кулуарах другой дзяржаўнай беларускай тэлекампаніі? Пра гэта мы пагутарылі з экс-кіраўніком прэзідэнцкага пула АНТ Дмітрыем Семченкам. Скажыце, калі ласка, якія прыёмы дзяржаўная прапаганда выкарыстоўвала пры асвятленні Дня волі? Вось быў красамоўны момант, калі было 100 год БНР, і пэўныя колы у адміністрацыі, у сістэме самой прабівалі вось гэтую тэму, каб адзначыць свята разам, каб была кансалідацыя грамадства. Была думка, каб не аддаваць на откуп гэта ўсё там апазіцыйным класічным сілам. На АНТ таксама ладзілася вялікае ток-шоу з нагоды стагоддзя БНР. Сижу в кабінеті, і до мяне прыходзіць відэаінжынер і кажа, вось там зараз у нас же новае кіраўніцтва, Дмітрый Бачкоў прыйшоў з БТ, ён робіць ток-шоу і папрасіў начытаць сябе вось відюху так званую. Гэта не відюха, гэта такая даведка на чытцы, там відэаінфармацыя, якая у ток-шоу у самым пачатку вот дэманструецца. І я чытаю гэты той тэкст, а там нейкае дзікунства. Там вось беларусы не падтрымалі БНР, не было ніякай падтрымкі народнай. Я кажу, хто гэта пісаў бязглуздзіцу? Хто? А той пашоў, далажыў Бачкову, вось Семченко не хоча начытваць гэты тэкст. Той нашоў менш прынцыповага журналіста, той начытаў. Я сам пайшоў да яго ў кабінет. Прыйшоў, кажу, вось вы мне не пытаеце, чаму я чытаць адмовіўся. А ён кажа, вось, да, шмат працы, я вот хацеў запытацца. Я говорю, давайте вот по радкам буквально пройдемся з вами і я вам абгрунтую сваю пазіцыю. Вось як гэта беларусы не падтрымалі там БНР, там дзяржаўнасць, дык гэтаму папярэднічаў усе беларускі з'езд. З усіх паветаў, з усіх раёнаў з'ехаліся людзі, сказалі, што яны будуць будаваць беларускую дзяржаўнасць, яны вось на гэтай тэрыторыі жадаюць мець сваю дзяржаву. Калі б не падтрымалі, не было б гэта нічога, і не было б таго ж БССР. Ён кажа, да, напэўна, так, зараз вось я позвоню. Да, перечитайте, пожалуйста. Все ж таки, што выйшла па выніку? Ток-шоу выйшла вельмі аб'ектыўным. Там прыйшлі Олег Трусаў, там Кастусёў, там і рускага міра прадстаўнікі былі, там нейкія Дзерманты, там ды іншыя. Там быў гісторык Марзалюк,
які тады яшчэ быў паважаны гісторык, які не казаў, што тады што жыве Беларусь гэта калька Зігхайль, нягледзячы на тое, што Янка Купала напісаў верш «Жыве Беларусь» яшчэ ў 1905 годзе, калі пад столю пешу хадзіў Гітлер. І калі там былі нейкія там вбросы гэтыя там, ну ось факты там, ось там кіраўніцтва БНР, яны нешта напісалі там кайзеру, там, што прасілі ў кайзера, там яны там калабаранты. І ён казаў тады, што як гэта калабаранты, як гэта можна так казаць. А што там такого ў 18 годзе змянілася? Чаму такі погляд? Ну, увогуле змянілася не ў 18 годзе. Все бачылі, што адбылося там у Крым, Донбас, там, дзе не было вось гэтых нацыянальных каранёў, і таму было разуменне, што калі не будзе вось нейкай свядомасці беларускай, калі мы не будзем трымацца каранём, то тое самае можа адбыцца і ў нас. Прыйдзе той же Пуцін, апетыту яго ого. А ці можете вы распавесці, вы як чалавек, які працаваў у Пуле, да, пра адносіны самога Лукашэнкі да беларускай мовы, да беларускай аўтэнтычнай культуры, нашых непасрэдных каштоўнасцяў? Ну, по-русски снисходительно. Напэўна, так. Так все ж таки, у яго стаўленне да беларускай мовы, ён яе паважае, любіць, спрабуе гаварыць? Гэта беларускую мову? Нет, не паважае. Ён не паважае беларускую мову? Вакол Лукашэнкі зараз ось сканцэнтравалася ось гэта уся маса рускага міра. Вось усе яны там і засталіся, гэта вот рускі мір. І вось тое, што мы бачым зараз на тэлебачанні, гэта яскравыя прадстаўнікі рускага міра, так званая вата. Вы вось шмат, калі прысутнічалі пра яго працы, асвятлялі, ці праскокваюць у яго там беларускамоўныя словы, ці ёсць яго імкненне? Вы ж самі гэта ведаеце, вы ж самі ўсё бачыце. Ўсё, што бачылі мы, і бачылі ўсе гледачы. То есть нічога там за кадрам там мала што заставалася. Усё, што ён казаў, там беларускія словы, ну, рэзала, калі ён, напрыклад, беларускія словы выкарыстоўваў у нейкім негатыўным сэнсе. А як это можна беларускае слова выкарыстоўваць негатыўна? Можаце працытаваць нешта? Ну, вы ж самі ведаеце, там, свядомыя, там, змагары, гэта ж і зараз ўсё працягваецца. Ён казаў, што вось у гэтым інтэрв'ю Золатавай і, наколькі я памятаю, і Лукашуку з Еўрарадыё, ён казаў, што вось Пазняк і Шушкевіч, яны з мяне смяяліся, што я недакладна размаўляю на беларускай мове, што вось яны там прафесура, там яны, канешне, добра валодалі беларускай мовай, я дрэнна размаўляў, яны з мяне здзекаваліся, што вось ён калгаснік, ён на трасянцы размаўляе. Крыўда нейкая такая ў яго была, напэўна. Ну, я так бачу гэта. А магчыма, вы хацелі б нешта яшчэ дадаць? Многія кажуць зараз, што вось галоўнае звергнуць Лукашенка. Не, гэта не галоўнае. Галоўнае не даць прыйсці да ўлады вось гэтаму рускаму свету, які вось зараз грунтаваўся вакол яго. І ў пэўны момант, калі там Пуцін дасць адмашку, яны яго падштурхнуць у яму, калі ён будзе супрацівіцца. Таму што зараз трэба рабіць? Зараз трэба вось выгартоўваць у сябе вось гэту беларускасць, расказваць іншым людзям, расказваць сваім дзецям, хто мы, адкуль мы, вучыць гісторыю, вучыць, што такое БНР было. І тады ніхто ў нас не адыме гэтую дзяржаўнасць. Вось гэта трэба рабіць. Таму я віншую ўсіх беларусаў, усіх патрыётаў са святам, з Днём волі Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта сапраўды наша свята, і я спадзяюся, што ў бліжэйшай будучыні гэта свята набудзе яшчэ большы статус, значнасць і моц. Дарэчы, напярэдадні Дня волі кіраўнік КДБ Іван Церцель заявіў, што спецслужбам вядомыя сцэнары правакацый, якія нібыта адбудуцца 25 сакавіка і скончацца сутыкненнямі грамадзян з праваахоўнымі органамі. Ён адзначыў, што іх будуць жорстка спыняць. Гэта, верагодна, быў адзін з першых намёкаў на тое, што ніякага дазволу на правядзенне мерапрыемства арганізатары не атрымаюць. Свята Дня волі, яно ў душы кожнага грамадзяніна. Я думаю, што зараз велізарная колькасць груп, якія самаарганізаваліся, якія, можа, па-новаму адчыняюць для сябе гісторыю Беларусі. І ў рамках гэтых групаў, там, дваравых, квартальных, розных малых на гарадах па ўсёй Беларусі будуць ініцыятывы, якія прысвечаны менавіта 103-м угодкам з моманту абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, і людзі знойдуць свой фармат, як сустрэцца, як адзначыць гэтую дату. Нашыя суразмоўцы адзначылі, што Лукашенка на працягу ўсяго свайго перыяду кіравання апантана змагаўся з беларускай нацыянальнай сімволікай, імкнуўся адбудаваць савецкую рэчаіснасць і савецкі погляд на гісторыю.
Калі б улады дазволілі праводзіць дзень волі, то, безумоўна, гэтае мерапрыемства сцягнула б у Менск тысячы людзей. А гэта для іх падчас цяперашняга палітычнага крызісу проста недапушчальна. Таму не дзіўна, што, каб запалохаць беларусаў, улады ўжо адкрыта заявілі. Калі людзі выйдуць на масавае святкаванне Дня волі, то яны з вялікім задавальненнем паўтораць жнівеньскі сцэнар. Чарговыя допыты ключавых удзельнікаў актуальных палітычных падзей у праграме «Шчыра кажучы» вы можете паглядзець таксама на Смарт ТВ і ў групах Белсату, на Ютубе ды ў сацыяльных сетках.